Лукашенко вельмі баіцца. Ён разумее, што калі нават ён дажыве да 26 студзеня наступнага года, на якія ён аб'явіў свае чарговыя фальшывыя так званыя выбары, то пасля гэта яго чакае вельмі цяжкі час. Па-першае, яго ненавідзіць беларускі народ. Гэта відавочна. І тыя рэпрэсіі, якія не спыняюцца ў Беларусі, таксама кажуць пра той страх, які апанаваў і самого Лукашенка і ўсю беларускую так званую ўладу. Па-другое, мы бачым, што ідзе міжнародны ціск, ён працягваецца. Таксама мы бачым, што ідзе ціск з боку Масквы. Мы не ведаем, што будзе ў наступным годзе. Аб'яўлены чарговыя ваенныя вучэння «Захад-2025». Што гэта будзе? Нагадаю, што апошнія такія вайсковыя навучанні скончыліся ўварваннем ва ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Магчыма, такі сцэнарый плануецца таксама на наступны год.